пажары ў горка загінуў пенсіянер, гарэў прыватны жылы дом. Падчас ліквідацыі пажаара ў кухні на падлодзе выратавальнікі знайшлі целася сямігадовага гаспадара домаўладаня. Прычыну ўзгаранні высвятляюць спецыялісты і праверку па факце гібелі, праводзіць горадскі раядзел следшага камітэта. А ў быхаве супрацоўнікі службы 101 выратавалі 82-гадовую маці і яе 56гадовую дачку. Суседзі паведамілі выратавальнікам, што адной з кватэр знаходзяцца людзі. Пажарныя ўскрылі кватэру і вывелі з яе дзвюх жанчын. Яны не пацярпелі. Спецыялісты мяркуюць, што пажар мух адбыцца за парушэнне правілаў эксплуатацыі пячнога ацяплення.